ад гэтага пытання хацеў перайсці да яшчэ не менш актуальнага пытання. Гэта нацыянальная бяспека ў нашай краіне з дапамогаю сайту 1863x. Ком дастаткова вядомы апошнія гады сайт змяшчае гісторыю расійскай сепаратысткі, якая пражывае ў беларускім горадзе Мазыры. Апынулася гэтая сепаратыстка, хто б мог падумаць, настаўніцай фізікі і астраноміі тамтэйшага ліцэю. Завуць яе Кашо Кацярына Аляксандраўна. Сайт правёў цэлае расследаванне. І вось высветліў, хто ж хаваецца пад нікамі Russian Girl, таксама Белка Стрелка. Вельмі такі актыўны карыстальнік, які сярод іншага займаўся прапагандай агрэсіўнай расійскага рускага міра, таксама банамі, блакадай беларускіх, украінскіх акаунтаў патрыятычнага характару. І вось можам бачыць некаторыя ілюстрацыі з акаунту мазырскай настаўніцы і спадарства. Датэлефанаваўся Белсад, уласна, у Мазырскі дзяржаўна-абласны ліцэй. Датэлефанаваўся да намесніка дырэктара па навучальнай працы Сергія Парошына. Кароткая размова была, але тое, што адказаў нам намеснік дырэктара, прапаноўваем вашай увазе. Не работает. Ну, то, что вы хотели услышать, то я вам сказал. Она фактически сейчас передает дела, она работать не будет. Она подала заявление об увольнении. Ее личное желание, все. Ну, ось короткое поведомление, але, магчыма, многих супакоить, особливо тых, кто вельми турбовался, хотя бы за детей, яких навучала эта жанчына, агрессивная сепаратыска.